Залюстэркавая жамяра. Вядома ж, найперш Алісе трэба было агледзецца ў краіне, па якой яна збіралася вандраваць. Проста як урок геаграфіі, вырашыла яна і ўзнялася на дыбачкі, каб пабачыць як мага больш. Галоўныя рэкі адсутнічаюць, галоўныя горы. Я стаю на адзінай, але баюся, яна безыменная. Галоўныя гарады. Вай, а што гэта за дзіўныя істоты збіраюць мёд унізе? Не пчолы ж, пчолаў за мілю не пабачыш. Аліса пастаяла колькі хвілін, назіраючы, як адна з істот віецца сярод кветак і апускае ў іх свой хабаток. Прынамсі, калі гэта правільныя пчолы. Гэта было якраз што заўгодна, але неправільныя пчолы. Увогуле, гэта былі сланы. Гэткае адкрыццё спачатку проста агаломшыла Алісу. Якія ж вялізныя там павінны быць кветкі, падумала яна, як дамы, толькі без дахаў і на сцяблінах. І колькі ж яны робяць мёду, трэба спусціцца, але не зараз. Аліса ўжо была пачала спускацца з узгорка, але спынілася. Ой, лепей не хадзіць туды без добрага дубца, тлумачыла яна сваю нерашучасць, каб адбівацца ад сланоў. Вось будзе смеху, калі мяне спытаюць, як мне мая вандроўка. Я скажу, о, гэта было цудоўна. Тут яна па сваёй звычцы трасянула галавой. Толькі вельмі пыльна, горача, і так назалялі сланы. Лепей пайду другой дарогай, вырашыла яна, падумаўшы. А сланоў я магу наведаць і потым. Тым болей, што я так хачу хутчэй трапіць на 3-ю клетку. Гэта гучала пераканаўча, Аліса пабегла з узгорка і пераскочыла першую з 6 ручаінак. «Вашы квіткі?» – сказаў кантралёр, зазіраючы ў купе. Усе адразу дасталі квіткі, амаль такога памеру, як і самі пасажыры, ажно ў вагоне стала цесна. «А твой квіток, дзяўчынка?» – запатрабаваў кантралёр і сярдзіта паглядзеў на Алісу, і мноства галасоў, як у прыпеве песні, хорам прамовіла: «Не прымушай яго чакаць, дзяўчынка, ягоны час каштуе 1000 фунтаў за хвіліну». На жаль, у мяне няма квітка, спалохана прызналася Аліса. На маёй станцыі не было касы. І зноў хор галасоў прамовіў: «Для касы там не было месца, зямля там каштуе 1000 фунтаў за цалю». «Не апраўдвайся», – сказаў кантралёр, – «квіток трэба было купіць у машыніста». І зноў хор галасоў падхапіў: «У чалавека, які кіруе цягніком, дым з яго паравоза каштуе 1000 фунтаў за колца». «Лепей не адказваць», – падумала Аліса. Гэтым разам галасы не далучыліся, бо яна нічога не сказала, але на дзіва яны ўсе падумалі хорам. Спадзяюся, ты разумееш, што такое думаць хорам, бо, шчыра кажучы, я не. Лепш зусім нічога не казаць, гутарка каштуе 1000 фунтаў за слова. Далі Бог, гэтая 1000 фунтаў мне сёння прысніцца, падумала Аліса. Кантралёр тым часам глядзеў на яе спачатку праз тэлескоп, потым праз мікраскоп, потым праз тэатральны бінокль і нарэшце сказаў: «Ты едзеш не ў той бок». Потым зачыніў купе і сышоў. Такая маладая асоба павінна ведаць, куды едзе,
сказаў джентльмен, што сядзеў насупраць. Ён быў апрануты ў строй з белай паперы, нават калі яна не ведае, як яе зваць. Казёл, які сядзеў побач са спадаром у белым, заплюшчыў вочы і сказаў гучна: «Яна мусіць ведаць дарогу да касы, нават калі яна не ведае альфабету». Каля казла сядзеў жук, а ўсе разам яны складалі дзіўную кампанію. Відаць таму, што тут была завядзёнка казаць па чарзе, ён працягнуў: «Тады няхай едзе назад, як багаж». Аліса не бачыла, хто сядзеў за жуком, але голас у яго быў ахрыплы. «Перайдзі, гол-гол-гол!» – пачаў ён, але папярхнуўся і змоўк. «Як конь!» – падумала Аліса. І адразу танюткі галасок над самым ейным вухам сказаў: «У цябе атрымаўся неблагі жарцік, каньяк як конь ці нешта падобнае». Нейкі іншы голас здалёк сказаў: «І яна яшчэ нешта кажа, трэба будзе наляпіць на яе цэтлік, рохкае, не кантаваць». А потым далучыліся іншыя галасы. «А колькі ж народу ў гэтым вагоне?» – падумала Аліса. «Трэба адправіць яе па пошце, няхай толькі трымае марку. Лепей адстукаць яе тэлеграмай. Хай лепей сама стукае коламі замест цягніка». І так да бясконцасці. Але спадар, апранутую белую паперу, нахіліўся і прышаптаў ёй вуха: «Не зважай на іх, мілая, проста купляй зваротны квіток на кожным прыпынку». «Але я не хачу!» – нецярпліва перапыніла яго Аліса. «Мне зусім не патрэбная гэта паездка, толькі што я была ў лесе і хачу туды зноў». «Быў бы яшчэ адзін добренькі жарцік», – сказаў галасок над ейным вухам. «Я ў лес бы, у лес, ці нешта такое». «Дайце спакою», – папрасіла Аліса, марна шукаючы, адкуль зыходзіць гэты гук. «Калі вам так падабаюцца жарцікі, чаму б вам не прыдумляць іх самому?» Галасок цяжка ўздыхнуў. Відаць, ён быў вельмі няшчасны, і Аліса была гатова сказаць яму што-небудзь суцяшальнае. «Калі б толькі ён уздыхаў па-чалавечы», – падумала яна. Але гэтыя ўздыхі былі б такімі ціхімі, што іх нельга было б пачуць, калі б яны не гучалі над самым вухам. Ад гэтага было вельмі казытна, і Аліса забылася на няшчасці беднай істоты. «Я ведаю, ты мой сябар!» – працягваў тым часам галасок. «Дарагі стары сябар, і ты не зробіш мне зла, хоць я і жавярынка!» «А якая?» – трохі занепакоена спытала Аліса. Больш за ўсё яна хацела ведаць, ці не кусачая, але наўпрост задаваць такое пытанне было няветліва. «Як ты не здара!» – пачаў галасок, але яго перапыніў пранізлівы паравозны гудок, і ўсе, у тым ліку Аліса, у трывозе паўскоквалі з месту. Конь, які высунуў быў галаву ў акно, спакойна паведаміў: «Мы проста павінны пераскочыць ручай». Усе быццам супакоіліся, толькі Алісу трохі бянтэжыла, што цягнікі ўвогуле могуць скокаць. «Затое мы адразу трапляем на 4-ю клетку», – суцешыла яна сябе. Праз момант вагон узняўся ў паветра, і ад страху Аліса схапілася за бліжэйшае, што трапілася пад руку. Гэта была барада казла. Але ў той самы момант барада быццам растала, і Аліса апынулася пад дрэвам, а камар, бо гэта ён гутарыў з Алісай у цягніку, уладкаваўся на галінцы над ейнаю галавой і абмахваў яе крыламі. Гэта з пэўнасці быў вельмі вялікі камар. «Ростам з добрае кураня», –
падумала Аліса, але яны ўжо так даўно гутарылі, што яна не спалохалася. «Дык ты наогул не любіш жамяру?» – спытаў камар так спакойна, быццам нічога не адбылося. «Чаму ж? Калі яна ўмее размаўляць, люблю», – сказала Аліса, «але там, адкуль я прыйшла, ніхто з іх не размаўляе». «А з якой ж жамярыцай ты водзіш знаёмства?» – пацікавіўся камар. «А я наогул з ёю не ваджуся. Яна ў нас водзіцца сама па сабе», – адказала Аліса, «бо я яе баюся, прынамсі, буйную, але пра некаторых ведаю, як іх клічуць». «І яны, вядома ж, прыходзяць, калі ты іх клічаш?» – бесклапотна спытаў камар. «Наўрад ці. Яны ж не адгукаюцца на свае назвы». А якая ім тады ад іх карысць?» «Ім? Ім, я думаю, ніякай», – адказала Аліса. «А вось людзям відавочная, а інакш нашто наогул рэчам назвы?» «Не ведаю», – сказаў камар. «Вось у тым лесе, напрыклад, няма ніякіх назваў, але мы губляем час. Дык якая ў вас ёсць жамярыца?» «Ну, напрыклад, авадзень», – пачала Аліса і загнула палец. «Вось як», – сказаў камар. «А паглядзі, трохі вышэй на гэтым кусце сядзіць аваноч. Яна чорная, уся ў зорачках, спявае калыханкі і засынае з першымі промнямі сонца». «А чым яна жывіцца?» – спытала ўражаная Аліса. «Снатворным», – адказаў камар. Аліса цікаўна зірнула на аваноч і заўважыла, што тая вельмі задаволена ўсміхаецца, пэўна, бачыць надта добры сон. Аліса зірнула на камара і працягнула. «Ёсць яшчэ зялёная муха». «Паглядзі на галінку якраз над табой», – прапанаваў камар. «Там сядзіць зялёная сёмуха. Яе тулаўка нагадвае русалчын хвосцік, крылцы зроблены з бярозавага лісця, галава – малая царкоўная свечачка». «А чым яна жывіцца?» – спытала Аліса і ў мінулы раз. «Велікоднымі кулічамі з півам», – адказаў камар. «А гняздо робіць у дзявочых вянках». «А яшчэ у нас ёсць пчала», – працягнула Аліса, пасля чаго зноў зірнула на жамярынку са свечкай замест галавы і падумала: «Цікава, а можа, малыя кузуркі так любяць ляцець на агонь, бо хочуць ператварыцца ў зялёных сёмухаў?» «Паглядзі на ногі», – сказаў камар. Аліса спалохана адскочыла. «І ты заўважыш пчалатку. Ейная тулаўка са смятаны, крылцы з тонкіх блінцоў, галоўка з мёду». «І чым жа яна жывіцца?» «Слабой гарбатай з малаком». Аліса падумала, што тут могуць узнікнуць цяжкасці. «А калі яна не знойдзе слабой гарбаты з малаком?» «Тады яна, вядома ж, памрэ». «Але ж гэта павінна здарацца вельмі часта?» – заклапочана заўважыла Аліса. «Так здараецца заўсёды», – адказаў камар. Аліса на хвіліну задумалася. Камар тым часам забаўляўся, кружляючы вакол яе галавы. Нарэшце ён зноў сеў і сказаў: «Здаецца, ты не хацела б страціць сваё імя?» «Вядома ж не», – сказала Аліса трохі занепакоена. «А вось я не ведаю», – працягнуў камар бестурботна. «Ты толькі уяві, як зручна будзе, калі ты вернешся дадому без яго. Напрыклад, гувернантка захоча паклікаць цябе на ўрокі. Яна скажа: «Хадзі сюды», і спыніцца, таму што не будзе ведаць, якім іменем цябе клікаць, а тады зусім не трэба будзе ісці». «Гэта дакладна не спрацуе», – сказала Аліса. «Гувернантку гэта не спыніць. Калі яна не будзе памятаць майго імя, яна скажа: «Дзетачка». «Ну, дык дзетачка. А дзе ўрокі?» – заўважыў камар. «Гэта жарцік. Добра б, каб ён быў тваім». «Навошта яму быць маім?» – спытала Аліса. «Гэта зусім няўдалы жарт». Але камар толькі цяжка ўздыхнуў, і дзве вялізныя слязы скаціліся па ягоных шчоках. «Не прыдумляй жартаў, калі яны цябе так засмучаюць», – параіла Аліса. Бедны камар меланхалічна ўздыхнуў яшчэ раз
і гэтым уздыхам быццам здзьмуў сябе з галінкі. Калі Аліса паглядзела ўгару, там ужо нікога не было. Доўга седзячы на адным месцы, яна крыху змерзла, таму вырашыла устаць і пайсці. Вельмі хутка яна апынулася в адкрытым полі, за якім цямнеў лес. Ён здаваўся нашмат цямнейшым за папярэдні. Аліса трохі павагалася, ці ісці туды, але ў наступны момант наважылася. «Бо назад я дакладна не пайду», – падумала яна, а іншага шляху да 8-й клеткі не было. Гэта, напэўна, той самы цёмны лес, дзе ўсё безыменнае, вырашыла Аліса. Што ж зробіцца з маім іменем, калі я туды ўвайду? Не хацелася б зусім страціць яго. Усё адно потым мне прыдумаюць іншае, і гэта з пэўнасцю будзе нешта жахлівае. Але забаўна будзе, калі хтосьці маё старое імя падбярэ, і я буду шукаць яго як згубленага сабаку па абвестках, адгукаецца на імя рэк, носіць медны аброжак, або называць усіх сустрэчных Алісамі, раптам нехта адгукнецца. Але калі яны не дурні, то, напэўна, не адгукнуцца. Так яна ішла і разважала, пакуль не дайшла да лесу, які быў цяністым і прахалодным. «Тут, прынамсі, утульней», – сказала Аліса, і ўвайшла пад зацень дрэваў. Там было так горача, што цяпер прыемна трапіць у ва што? Працягнула яна, здзіўляючыся, што не можа ўзгадаць слова. Я маю на ўвазе трапіць пад гэта, карацей. Яна паклала руку на камель. Як жа яно называецца? Павінна ж яно мець назву ці не? Не, яно дакладна безназоўнае. Хвіліну яна стаяла моўчкі і думала, потым зноў пачала разважаць. Значыць, усё так і ёсць. Ну, і хто ж я такая? Я абавязкова ўзгадаю, калі змагу. Я мушу зрабіць гэта. Аднак як яна не білася, у яе атрымалася няшмат. І пасля доўгіх развагаў яна толькі магла сказаць «Л». Яно дакладна пачыналася з «Л». У гэты момант аднекуль з'явілася аленянё. Яно пазірала на Алісу вялізнымі пяшчотнымі вачыма і быццам зусім не баялася. «Косю, Косю», – паклікала Аліса і выцягнула руку, каб пагладзіць аленянё. Яно толькі крыху адышло і зноў спынілася, гледзячы на Алісу. «Як ты называешся?» – нарэшце спытала аленянё. У яго быў такі мяккі, прыемны голас. «Хацела б я ведаць», – падумала бедная Аліса і сумна прамовіла. «Пакуль ніяк». «Падумай яшчэ», – сказала аленянё, – «такога не можа быць». Аліса падумала, але нічога не прыгадвалася. «Скажы мне, калі ласка, а як завесся ты?» – папрасіла яна сарамліва. «Мабыць, гэта мне дапаможа». «Скажу крыху пазней», – адказала аленянё. «Тут я не ўзгадаю». Аліса лагодна абняла мяккую шыю аленяняці, і яны разам пайшлі па лесе. Нарэшце яны выйшлі на іншую паляну. Тут аленянё раптоўна падскочыла ў паветры, вырвалася з Алісіных рук. «Я аленянё!» – радасна выгукнула яно. «А ты чалавечае дзіця!» У яго прыгожых вачах раптоўна бліснуў страх, і яно штосіла кінулася прэч. Аліса глядзела яму наўздагон і ледзь не плакала. Крыўдна было раптам страціць такога мілага спадарожніка.
Затое цяпер я зноў ведаю маё імя, сказала яна, а гэта ўжо нешта. Аліса, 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 гэтага я ніколі не забуду. А вось і паказальнікі. Ха, куды ж цяпер ісці? На гэта адказаць было няцяжка, бо перад Алісай была толькі адна дарога, а паказальнікаў на ёй ажно 2. «Пачакаем да раздарожжа», – вырашыла Аліса. «Можа, там яны пакажуць у розныя бакі?» Але нічога такога не адбылося. Аліса ішла ўсё далей і далей, але нават там, дзе дарога раздвойвалася, абодва паказальнікі былі павернуты ў адзін бок. На адным было напісана «Да дома гу-та-та», а на другім «Да дома гу-ля-ля». «Іду ў заклад, што яны жывуць разам», – сказала нарэшце Аліса. Як гэта я раней не падумала. Але там я не затрымаюся, толькі павітаю іх і спытаю, як выбрацца з лесу. Толькі паспець да 8-й клеткі, пакуль не сцямнела. Так яна ішла і разважала сама з сабой, пакуль, павярнуўшы за круты рог, не наляцела на 2 маленькіх таўстуноў. Гэта адбылося так раптоўна, што яна нават не здолела зрабіць крок назад, таму яна зрабіла крок наперад і спынілася каля гу-та-та і гу-ля-ля.